з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. У той час Єсус сказав своїм учням: «Ви – соль землі. Коли ж соль стратить смак, то чим посолиш її? Яна вже ні на що не придасться, хіба що викинуть її вон на потоптання. Ви – світло світу. Не може сховатися город, який стоїть на вершині гори, і, запаливши світильник, не ставить його під посудиною, але на свічнику, і світить усім, хто в домі. Нехай світло ваше так світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі учинки і прославляли Отця вашого, який в небесах». Это слово Пана. Деток запрошаю до алтаря. Запрошаю. Ну, з вами сьогодні проведемо ще один експеримент. У мене тут нечто є. Нечто смачне, вельми смачне. Хто хоче поспробувати, можна на пальчик. Да, уверен? На пальчик макнуть. Ну, як, смачно? Ні. Хто хоче ще поспробувати сам? Ну, хто хоче. Але, попереджу, поглядіть на кислі твари, тих, хто взяв, і що? Але чуть-чуть, це соль. Ну, і що, смачно? Все, хватит. Кто еще, Влад? Давай попошли. А взяли лыжку так и поели б? Поели б? Так? Съели б лыжкой целую такую соли? Не веру. Не, эта соль не святая, не освячена, это звичайная соль, я насыпал специально, как вам показать. Это звичайно. Ведаете, сама, думаю, ну вы кажете, что, конечно, так я бы съел, думаю, съели 2-3 лыжки и уже бы зморщились. Я бы съел, у меня бы Але скажите, скажите, мы, это корисно, как вы думаете, для организма есть и соль? Ні. Не очень. Ну, конечно. Мы п'ели чистую соль, можно и, по-перше, и смак інакше реагує для організму. Я не доктор, я не ведаю всіх гэтых процесів, у кого у вас батьки, лекари, урачі, можете спитатися. Але скажите, наприклад, без солі їжа смачна? Нет. Хто з вас любить, наприклад, Еще соль добавляют в супы. супи, наприклад? Хто з вас любить, така є, називається, як це, боже, картошка фрі? Да. А скажите, а коли вам, а где можем картошку фри взять? Где можем? В Макдональдс. В Макдональдсі дешевше. А де ще можна? Самим сделать. Самі зробіть молодчина. Ще ідеї? В Бургер Кинге. Наприклад? в смайле. В самоліті, да. А в смайлі? КФС. KFC. Ну, мені сподобалася ідея зробити самим. Добре, дякую, я ведаю, що ти шмат. А скажіть, коли вам дадуть ось цю бульбу фри без солі, ви будете їсти? Ну, Это будет не очень смачно. не вельми смачно. А що треба буде зробити? Посолить. Посолить. Попросить некого, как принесли соль. Яшчэ куды мы добавляем соль? Ну? Супы. Супы. В некоторые сладости. О, солодко добавляем соль. Яшчэ куды можем добавить соль? В картошечку. В кашу. Кашу, правильно. Жареную картошку? Вот так, картошку уже сказали, бульбу. Яшчэ куды? Мясо. В курицу. Курицу, так, спокойно не ругаемся. Бачите, без соли, а скажите, яшчэ пытанне, калі вы, напрыклад, мама нешта падрыхтавала смачнае,
нейкі суп ці нейкае такое блюдо вы ядзіце і, напрыклад, задумаецеся, што там, з чаго ён зроблены, да? Часам чуем, там ёсць нейкая вода, нейкае мяса, бульба. А хто з вас думае пра соль? Не, па-інакш пытанне. У якім моманце мы пачынаем думаць пра соль? Што? Когда он не соленый. Калі альбо занадта салёны, альбо калі солі няма, тады мы толькі думаем пра соль. Езус Христос, што сёння кажа Езус Христос усім людзям і нам таксама? Ён кажа пра соль, але што ён кажа? Што слухаў Евангелія хто? Езус кажа нешта пра соль. Вы соль земли. Малайчына, вы соль зямлі. Это значыць, паглядзіце, мы з вами сказалі, дзяўчаты, не трэба драцца. Вы соль зямлі. Мы з вами толькі што сказалі, што калі соль ёсць, мы не заўважым. Нам проста смачнае блюдо ці смачная бульба-фры. Калі солі будзе мала, мы адразу задумаемся, што надо, дзе гэта соль. І ведаеце, вы таксама, кожны з вас, вы, ваши бацькі, там, дзе вы знаходзіцеся, напрыклад, у сям'і, прыходзіце ў школу, вы таксама з'яўляецеся солью, тому што вы хрысціяне. Вы прыдаеце такі духоўны смак, напрыклад, усяму класу, сваімі паводзінамі, тым, як мы сябе паводзім, як адказваем, наколькі мы ветлівыя, добрыя, шчырыя. Так? А скажыце, хто-небудзь з вас бачыў у жыцці ці спрабаваў соль, якая сапсавалася? Ну, соль яна доўга трывае, так, можа некалькі год ці там колькі паляжала, і которая ўжо чорная такая, бачылі калі-небудзь? Я бачыў. Я вам скажу, калі соль пастаіць, ну, ўжо год, два, тры, я там не ведаю, але салідны срок, уже такая старая, не новая соль. Яе дабаўляеш, і трэба дабаўляць, таму што уже не адчуваеш. Яна што здараецца з гэтай солью? Так, што адбываецца тут? Яна малодшая, ты не дразні яе. Ты ж старэйшы братик. Скажы, што адбываецца з солью, калі, ну, вось доўга ляжыць? Она всегда черная становится. Чорная, а яшчэ што яна губляе? Мне кажется, она становится очень соленой. Она начинает... Губляць, нешта губляе, траціць нешта. Есть там, может быть, плесень. Не плесень, может быть, а што яна траціць? И она слепливается. Слепліваецца, і што губляе? Она не будет вкусная. Не будзе вкусная, она не будзе смачная. Згубіцца, это будзе пустая, белый порошок. І ведаеце, і мы таксама можам згубіць свой смак. Калі перастаем быць добрымі, калі перастаем са сваімі аднакласнікамі, сябрамі, на катэхезе, ў касцёле, са сваімі бацькамі, братамі, сёстрамі, калі трацім смак. Гэта значыць, перастаем усміхацца, перастаем рабіць добро, становімся злыя, весь клас становіцца злы. Вы заўважалі такую рэч, што калі, напрыклад, у класе нехта ёсць адзін, который себе дрэнна паводзіць, альбо ўсіх абзывае, альбо псуе настрой, атмасферу, што адбываецца з класам тады? Тогда Тогда бывают драки. Ну, это уже крайний метод. Дальше что адбываецца з людьми навокал? Усе усміхаюцца? Усіх добрый настрой? Нет, у всех сумный настрой. Правильно. Один человек может сапсаваць усё. Так і сапсаваная соль. Вы соль зямлі, памятайце. Вы соль, калі прыйдзеце заўтра ў школу, памятайце, што вы прыдаеце смак гэтаму класу, як хрысціяне. Калі б вас не было, адразу было б неяк сумна. Так, можа так нехта не заўважыць, не пахваліць, не скажаць вам гэтага. А калі б мяне не было у маім класе, у маёй школе, з маімі сябрамі, у маёй сям'і, было б нашмат горш, было б сумна, было б непрыемна. Таму памятайце, што вы павінны быць солью, і соль, якая ўвесь час захоўвае свой смак. Не псуецца, не становіцца дрэннай, але дораць людзям радасць. Сядайце на сваё месца. Мілаваныя, калі бачым шмат зла, якое у нашым свеце тварыцца, ці нейка глобальна так, ці нават там, дзе знаходзімся, у нашых адносінах, у сям'і, у
працы, у працы найчасцей, калі нейка бачым зло і не можам на гэта паўплываць, часта становімся перад такой безраднасцю. Ну што я магу зрабіць? Ну як это ўсё, ну як так можна, ну такі свет, ну я павінен неяк прыстасавацца. Такое пачуццё бессэнсоўнасці, безвыхаднасці, безраднасці. И сатана нас покушает такой думкой, что ничего не поменяешь. Этот свет катится некуда у пекла. Але Бог в сённяшнім слове, в сённяшніх чытаннях хоча нас пераканаць, што гэта неправда. Мы можам змяніць свет, і мы павінны мяняць свет. Так, я кажу не нейкія прыгожыя дэвізы, канкрэтна мяняць свет. Мы можам уплываць на тым, які гэта свет. І першы крок, ці першая умова, яна вельмі простая і, думаю, зразумела. У першым чытанні пра яе чуем, гэта міласэрнасць. Все просто. Дзяліся з галодным хлебам сваім, пускай у дом бедных вандроўнікаў, бачы голага, апрані, і ад роднага свайго не хавайся. Тады зазяе твоё святло і так далей, і так далей. Калі скінеш сябе ярмо, перастанеш пагражаць пальцам і гаварыць беззаконне. Міласэрнасць — гэта першая умова таго, каб мяняць свет. Дабро, якое мы чынім. Праз сам факт таго, што мы робім, тое, што нас бачаць, дабро не абавязкова нейкія справы міласэрнасць, не абавязкова нешта вялікае. Дробныя, штодзённыя учынкі. І гэтая міласэрнасць з'яўляецца першай умовай для таго, каб самому знайсці Бога. Часта мы так думаем, што я магу зрабіць, я сам яшчэ не разабраўся ў сваім духоўным жыцці. Мне самога крызіса, што я магу даць? Вось менавіта тады, калі я пачну даваць, я магу знайсці Бога. Кажа, справядлівасць твоя пойдзе перад табой, тады будзеш клікаць, і Пан выслухае, папросіш дапамогі, і Ён адкажа: вось я. Калі тады? Пасля ўсяго гэтага, калі падзелішся з галодным, пусціш у дом бедных, голага апранеш, не будзеш хавацца ад роднага. Пасля таго, як адкрыешся на міласэрнасць, тады можам убачыць Бога і даведаемся, хто такі Бог. Канешне, на словах гэта можа гучаць усё вельмі проста, так крыху лёгка, на справе выходзіць інакш. Як часта мы хочам рабіць дабро, хочам аказваць міласэрнасць, але заўсёды знаходзіцца нейкае але. Так мы б хацелі, напрыклад, карміць бяздомных, недзе падзяліцца, але хочацца, каб яны былі трэзвыя, каб яны не ванялі, толькі былі вымытыя, чыстыя, пабрытыя, памытыя. Хочам убачым голага, апрануць вандроўніка, пусціць, але хочацца, каб ён быў адпаведны, ці дапамагчы чалавеку, хочацца, каб ён таксама нам пазней падзякаваў. Не хавайся ад роднага свайго, хочацца, каб этой родны таксама былі такія, які я чакаю. Так? Хацелася бы. Тады, можа, міласэрнасць лёгка было рабіць. Тады б гэта не была міласэрнасць. Это была проста звычайная справядлівасць. Да мяне добры, і я добры. У гэтым ёсць міласэрнасць, што яна адбываецца тады, калі цяжка, калі не хочацца, і калі заўсёды ёсць нейкія але. Я б зрабіў плоска, але. Міласэрнасць — гэта калі я пераступаю праз гэтае але. Міласэрнасць — гэта таксама адмова ад асуджэння і негатыву. Калі ты скінеш сябе ярмо, перастанеш пагражаць пальцам і гаварыць беззаконне. Часта мы функцыянуем, і так нас, думаю, выхоўвалі цэлыя пакаленні, Савецкі Саюз, 90-е гады і далей, я думаю, да сённяшняга дня, на жаль, так ёсць. Сёння крыху інакш гэта называецца, крыху інакш гэта паказваецца, але вучылі помсты ці такому пачуццю справядлівасці, што кожны павінен адказаць за свае учынкі, асабліва калі гэта несправядлівасць нейкая грамадская, ці асабліва што касаецца фінансаў. А міласэрнасць часта ёсць такое, што мы уцякаем ад помсты, уцякаем ад асуджэння, ад тыкання пальцам, можа нават ад таго, што мне належыцца. Не раз сапраўды ёсць вакол нас шмат людзей сярод нас, якія паказваюць усім сваім жыццём нелагічныя, неправільныя па-людску, бессэнсоўныя учынкі, калі, напрыклад, не дабіваюся свайго. Мяне падманулі, сустракалі нават такіх людзей, которым маглі не плаціць належныя выплаты, гэта зарплату, гэта грэх, які выклікае помсту неба. А чалавек
милосердны, не помсціць, не злуецца. Вось гэта першая умова таго, каб змяніць свет. Мы не можам зрабіць часам нешта вялікае, не можам сарганізаваць тут нейкі прытулак і пачаць тут усіх бездомных карміць, усіх рабіць шчаслівымі. Але часам дробныя рэчы, такая звычайная атмасфера, якую мы ствараем, яна мяняе свет. Адмаўленне ад помсты. Далей, наступны крок, бачым у другім чытанні словы самага вялікага місіянера, апостола Паўла, таго, хто адмовіўся ад радзімы, адрокся часта ад свайго я, ад свайго аўтарытэту, ведаў і здольнасцяў. Ён быў чалавек адукаваны і меў паходжанне, якім мог ганарыцца. Ён да ўсё гэтага адмаўляецца і адмаўляецца ў нейкім сэнсе ад сваёй мудрасці і таго, што мог даць. Ён кажа: «Я прыйшоў, стаў перад вамі ў слабасці і ў вялікім трымценні. Слов маё і прапаведванне не ў пераканаўчых словах мудрасці, а выяўленні духа і сілы». Часам мы доходим до того, что стараемся быць добрымі, жыць па-хрысціянску, але нічога не дапамагае. Альбо нават бачым чалавек, якому мы ўсё жыццё аказвалі дабро, ці людзі, а раптам падманвае, раптам паказвае удзячнасць. Калі я знаходжуся ў патрэбе, не можа узаемна адказаць, альбо адмаўляецца, і адразу свет можа рушыцца. Як так можна? Вось я заўсёды дапамагаў, я заўсёды табе тое даваў, а ты не можаш даць узамен. Вось як так? Мы часта адмаўляемся, пускаем рукі. Важна ў гэтым моманце не адчайвацца. Не мудрасць змяняе свет, але менавіта прыклад. Часам адзін момант у жыцці можа перамяніць чалавека так, як усе нашы старанні і ўсё наше жыццё не магло перамяніць. Адзін нейкі момант. І важна тут не адчайвацца, а шукаць гэтых момантаў. Зноў не апускаць рукі, а вяртацца. Ёсць такія сітуацыі ў жыцці, калі, скажам, мы чакаем ад нашых блізкіх, ад людзей, які вакол нас, чакаем такога ўзроўню духоўнага развіцця, якое маем самі. Калі я паказваю сваю веру, калі я дапамагаю, аказваю міласэрнасць, прабачаю, люблю, клапочуся, чалавек павінен адпаведна рэагаваць. А ён не разумее. Я ему кажу, что ты неправильно поступаешь, а он не разумее. А давайте задумаемся, вось мы до такого этапу духовного жыцця, якой маем цяпер, кожны з нас свой мае. Ці мы так адразу дайшлі? Мы таксама раслі ў пэўных рэчах, таксама рабілі памылкі, таксама развіваліся. І часам нашим блізкім родным патрэбна вось гэта звычайна час і цярплівасць. Кожны дарастае духоўна таксама сваім тэмпам. Вось гэта ёсць гэты знак цярплівасці не мудрасцю, але сведчаннем, паказваннем, што я люблю ўсё роўна. Нават тады, калі я па-людску не абавязаны любіць і прабачаць, калі я па-людску павінен не магу забыць і прабачыць. Па-хрысціянства это тое, што пераўвышае, перакрочвае тое, што большае за людскае. Вось па-людску я павінен запомніць усё і разарваць адносіны, а часам нават яшчэ больш адпомсціць ці паказаць месца чалавеку. А па-хрысціянску я павінен быць вышэй за гэта. І зрабіць тое, што па логіцы ўсёй яно неправільна. І далей вельмі прыгожа Евангелие, якое можна перачытваць і перачытваць. Гэтыя вобразы, якія добра ведаем. Соль, горад на гары, вы святло свету, город не может стоять на вершине горы, он не ховается, святло не ховает подсвечником. Наше христианство, то, что меняет свет, это атмосфера, якую ствараем вакол сябе. Калі я хочу змяніць свет, не трэба вялікіх рэчаў. Думаю, усе ведаем, памятаем такую постаць, як благословленная маці Тэрэса з Калькуты. Калі яе спыталіся журналісты, чтоб вы хотели памяняць, калі бачыце сённяшні свет, праблемы, з якімі вы сустракаецесь, усю эту беднасць, зло. Вось што самае першае, што вы хотели памяняць? Што адказала, памятаем? Она сказала: я б пачала б сябе, пачала б мяняць сябе. Банальна, але як жа важна. Атмасфера, которую мы ствараем у сваёй сям'і, на сваёй працы, сярод людзей, з якімі знаходзімся, яна мяняе свет. Так як мы з дзеткамі казалі, соль, пра яе не думаем, пакуль яе не хапае альбо яе занадта.
Ось наше християнство так само може бути занадто. Можемо нав'язуватися, примушати, заставляти, можемо пересолити. Соль відповідна, коли вона незауважальна. І ось часто ми бачимо в житті, що ну що я можу зробити? Ну, усі на праці там підманюють, усі ніяк там крутять, усі так роблять, ну я не можу інакше. Усі злі, усі ругаються, усі бридкословять, усі підманюють і так далі, і так далі. Що я можу зробити? Ось менавіта не робити. Ось менавіта, коли усі осуджають, почати настройвати на добро, почати говорити ніяке добро, почати вчити добро і так далі. Сказати ніякі приємні слова. Соль, коли її прибрати, тоді вона не бачна. І в этом сенс християнства. Покуль ми, а нас альбо нема, мы сапсованы, альбо за много, то есть мы показываем себе, то нема смаку, нечто не так. Як тільки перестаємо бути зауважальні, то есть золотая середина, тоді відбувається перемена світу. Сьогодні многие, думаю, женщины больше ориентуются, але популярные становятся, многие кажут, что здоровая кухня это там без соли, часом некоторые кажут так. Ну, кому як смакує, так? Я не дієтолог, я там не доктор, я не ведаю, наскільки це так чи не так, з дитинства їли солью, але це вельми популярно, часто зустрічається. Коли в кулінарії це ще можна зрозуміти, то сьогодні світ нам каже, 21 век, яке християнство, який костюл, який Бог, люди, ви що? І коли поглядіти на те громадство, де нема християнства, де нема Христа, де вимирає костюл, люди, які в Європу їздять, в таку глибоку Європу, просто кажуть, там, це все сухое. Так, може, вигідніше жити, може, і гроші є, і ніяк спокійніше, може, не такі злі люди. Але це пустое, сухое, такое нічого не хапає. Громадство становится несмачным, вымирая. Святло. Святло то, что головний сенс святла, так само, но коли нема святла, тоді зауважимо, що занадто темно. Святло не звертає на себе на довгий час глядеть на лампочку, тим більше на сонце ніхто не зможе. Але воно потрібно, як посвятляти людей, які навколо нас, як посвятляти предмети, як ведати, куди йти. І ось завдання християнина – це показувати, куди йти, не на себе звертати, що наслідуй мене, роби так, як я роблю, і живи так, як я це бачу, так, як я живу. Ні. Хочу, щоб ти бачив Христа. Більше нічого я тобі дати не змогу. Ми не можемо дати самі нечто людям, ми не можемо перемінити, але Христос може. А показати Христа ми завжди можемо. І апошній образ. Не може сховатися город, який стоїть на вершині з гори. Ось ти, шановний брат, сестра, ти з'являєшся гэтым городом. Ти, я, кожен з нас тут присутних. Не можемо ховатися за масками, що я не можу, я не вмію, я ще сам занадто слабий у своїй вірі, я боюся, я не ведаю як, не знаю методів, мені мало сродків, я один такий. Ось цікаво запитатися, хотів діток спитатися, але забувся, у кого у класі проч тебе є щось там католики, наприклад, так? Есть католицкие классы, где по несколько человек, а есть человек один на несколько, на всю параллель. У працы. Ну, жоден на маленький город, или так само. Часом я один християн-католик, а часом один в огулю веруючий. Не той, что католик, практикуючий. Что я могу сделать? Не можем ховаться. Коли починаем ховаться, тратим смак. Не можеш ховатися город, який стоїть на вершині гори. Як тільки починаємо вчитися створити вокруг себе атмосферу, міняємо світ. І самі ведаєте, не раз люди розказують, по коляді ходимо, що як був некий чоловік, там у праці, у школі, де-небудь вокруг нас, який, скажімо, умів створити атмосферу. Ось коли він був, і некий там усміхнувся, є некий конфлікт, і він так лагодно це все жартами, все супокоїв, і він допомог, і він там зібрав вокруг себе людей. І ну, ніяк всі до цього привикли. Як тільки чоловіка не стало, одразу всі це бачимо. Одразу якби всі зауважають, починаємо цінити чоловіка, якого не стало. Ось варто нам вчитися бути таким чоловіком, якого не бачно, якого може нас успомнити, а додячиш, коли нас вже не буде. Закончу словами благословленого біскупа Юрія Матулевича, нашого одновителя, який ми часто цитували, недавно святкували його успомін, і він сказав: «Дай, Пане Боже, щоб я у Твоїм костюлі був як стерка, якою витеруть, вимиють саме брудний кут у костюлі і викинуть».
Дай Боже, каб я быў гэтая сцерка. Это звучыць крыху прыніжальна, але сапраўды толькі вялікія людзі, вялікія святыя, тыя, якімі мы сёння ганарымся, да якіх молімся, якіх сёння свет ухваляе, тыя людзі, якія умелі ў жыцці быць незаўважальнымі. Крыху сняць карону з галавы і жыць па-хрысціянску. Аман.